Так, вітаю знову, вітаю, Альцевич. Бро, так, у нас сьогодні такий буде пасіўны стрым на то, як праходзіць гэтага нашага моцнага сябру. Гэта самы лепшы зладзей Hollow Knight. Вось, я так само лічу, што будем насалоджвацца гэтымі ўсімі пакутамі. Так. Тут у нас YouTube пишет. Сколько ультвины на капитальном обеспечении количеством с буферизацией. Добро. А ты выправишь мне тени? Что у нас по кадрам? Ну, тут фреймсы сгубились, не? 38%. А можно мне ресет зробить? Зараз поглядим, чекаем. Не, ну, так, здесь, чтоб больше нема гэтых наших потерь по трансляции. Повинно быть лепей. А, ось, возникло. Угу. Если, может, интернет рубанул, потому что навальница навокал сегодня у нас. Добре, будем тады для гэта медитацыйна ходить и туда-сюда бадяться и спрабаваць все ж таки штосьці зрабіць нам сегодня. Так, почекайте, зараз микрофон еще фиксую. Я не упевнений, що не будемо щось цікати сьогодні. Так, ну все, понеслися. На тим же місці у той же час. Угу. А сніжним дешем, здається, лепей. Ти можеш пролетіти першу перешкоду, і потім можна буде напрості зробити улево деш, либо або напрост подпрыгнуть вверх. Так, ці? Ну, довольно хутка. Ну, я не ведаю, ці можна, ці магчыма праз перешкоди таким чином пройти. Так, ну гэта амаль што флawless victory з яго боку атрымаўся. Ну, будем биться так. Я не поспел сысти. Ну. Да як так-то?
За што гэта? Ну, просто какие-то часть моё здзіўленне на супадзе у зусім. Я вот нават нічога не буду казаць. Десять гадзін б'ем грыма, ну мне здаецца, гэта так і будзе. Будзем как Міхась. Будем вучыцца штось. Ну што вниз. О, с Нижним Дашем было пришпильно. Ой, не знаю. 10 годин б'ем грами без смс і реєстрації. Яны забыли прибрать анимацию эту довгу. Коли б не довга анімація, то було б ліпше. Пукан подгорел. Пуканы. Мои вы пуканы. Это была миска. Опуститься до такого. Ну, я таки ведал, что ты это зробишь. Прикольный фін з Дашем уніз. Ну, от мені так сам падабаўся, што калі ты нават у верхе, ну, зразумееш, што гэта ён птушак пачынае пасціць, тады можна зрабіць гэта. І мне здаецца, што нават гэтыя птушкі, яны трохі па траекторыі лятуць вышэй, таму што там твая вось гэта цэль. І таким образом алгарытмы, ну, падымаюць усю гэтую плынь. А праз ніжні дэш можна гэта збегчы і нават падбегчы туды. Я под твоим постом ТГ скинул спасылку свайго ТГ. Так, дзякуй, Алексеевич, я подпишуся. Дзякуй, што завітаў. Так, быццам забывает, так, быццам збівае трекінг. Угу. Навучыцца бы яшчэ гэта выкарыстоўваць. Ну, будзем бадзяцца. А, нет, тут не трымаўся. Ну, можа, я калі ўжо быў унізе, зразумеў. Не, тут атрымалася.
Грым похож на Столаса з мультсеріала «Пекельний босс». Я, здається, глядів. Мені здається, може перші 2-3 серії. Ну, цікаво мульт. Пришпільні по рисовці і по діалогу. Треба, може, звернутися переглядіти. А, ось, ну, от, мабуть, адтуль мене гэта ось асэнсоўнасць таго, што на когосьці ён похож, і так, ну, і так это з таго мульта. Що за шлейф? А як со шлейфом гэтым? Спадзяюся, калі-небудзь зробяць дубляж, ну, было бы файна, так. Мне здавалася, што хтосьці... Ці мне падалося, што хтосьці на беларускую гэта перакладаў. Мне здаецца, што хтосьці перакладаў, не? Можа на Анібель паглядзець? По списе, может, там. Там треба вниз. Само. Треба чекати ось гэтых тушек. Не, ну чому я прыгаю? Бегу до босса так. Не, студія кавярні прикладала там за кадр. Закадровы гэта калі, мне здаецца, гэта так, там ангельская чутна, і ты там наверх робіш гэтыя дыалогі, так? Ну, это так само, мне здаецца, прышпільна. А поўны дубляж гэта калі тебе... А чаму тады? А, тому што там гукі перакладаюцца. Ну, зразумела. Треба, можа, рабіць уніз, а потом яшчэ там падпрыгваць, як там маленькая, тады, можа, дакладна будзе контрыць. Вось тут вот, вось так можна рабіць. Так, поцеловал и Алинку. Ой. А, ну норм. Ну шлейф это не норм был. Чекай. И Алинка знову. Ну гэта я так. На усякі. А калі скок і даш рабіць пасля першай тушкі зверху, калі скок і даш рабіць пасля першай тушкі зверху, ну, можа быць. Но я зразумеў, што тут можна такім чынам, чтобы калі наўпрост уніз ісці, первыя 3 тушкі так лёгка, і тады просто можна зрабіць скок. І вось так, мне здаецца, можна... Ну, мне здаецца, тут шмат варыянтаў, як можна гэта пазбегнуць, але мне пакуль бачыцца толькі, ну, вось гэты давольна прышпільны.
Таким чином, що ми вже зможемо контрити 3. Може і усі, ну амаль що драються тяжко трохи. І ось гэтый так само. Ой, я не поспел не скинуть. Я не завсёды буду отрымливаться. Ну, кажу, гэта будзе медыцынны стрым, мы будзем шмат гуляць, можа нават не сёння гэта пройдзем. У нас есть 4 гадзіны пачнуць вечары, тому што будзем так бадзяцца. Ой, а чому ти не отійшов? Собака. Не попав. Не ображайте живер, так, куди? Было бы клево, коли б я ще дэш вверх робив. В этих плямах. Так, вернись. Але вы дебілізатор усіх часток Dead Space і Cry of Fear будеш проходжити на стрімі? А я не веду, надо поглядеть Dead Space і Cry of Fear, что именно гэта за гульні. Там больше адвенчура такая космичная, ці, мне здається, там про Dead Space сказали, что это более про как это называется, Max Space или что это, Dead Space, что-то у меня было на слуху, или я не верю, треба поглядеть, что за гульня. Хотелось бы, ну, на стримах, мне здається, у меня есть час у листопаде, може, буде меньше, то есть, може, не вельми великая, яка походила по настрою. Хотелось бы гулять у гульні, які подобаються мне болей, тому що, ну, я бачу, що шмат стрімерів вони более так професійно гэтым займаються, що вони роблять опитання на аудиторію і, ну, і роблять такі більш так, опрос, опитання на той конт, що будуть гуляти. Яка є цікавість у гэтым. Але мне здаецца, што тут будзе трохі інакш. Трэба яшчэ падумаць пра гэта. Cry of Fear гэта хоррор гульня, а Dead Space пра космас таксама хоррор гульня, але там не страшна гуляць. Ну я ось пагляджу калі час будзе вольны, што за гульні, што я не шмат слухаў, але ж мне падабаецца болей хоррор гульні. І можа Cry of Fear штосьці ў гэтым накірунку падобнае. Ну, калі гэта не шутан, які там, напрыклад, як Doom, ці ты там шмат бадзяешся, збіраеш якісь рэчы, краўціш там на зброю, не вельмі такое падабаецца. Но треба поресерчить в этот момент. Я амаль что скокнул. Ну ось так, тут
Тут трохи атрымліваецца. Патроху ўжо атрымліваецца. Будем чакаць відэо пра топ-5 гульняў, можа з топ-5 штосьці можна браць будзе бурсізатарамі, каб не перакладаць, а ўжо ёсць пераклад. Я не ведаю, як нават пераклады зараз робяць механічныя пераклады, нават ужо неблагія, мне здаецца, па гэтым AI мадэлям гэта ўсё робяць захаваннем кантэксту. Так, у мяне згубіўся FPS трохі. Зараз яшчэ з тым, што нават і які быў раней Google Translate, які без кантэксту вельмі дрэнна пераводзіў, а зараз AI мадэлі, якія шыі мадэлі, так, які існуюць, яны могуць у рамках кантэксту вельмі добра перакладаць, але не ведаю, наколькі добра у стане беларускай мовы гэта робіцца. Ну, канешне, людзі, якія з ведамі, яны робяць гэта якасней і болей, але ж AI, яна дапамагае гэта рабіць хутчэй. Ну, і аўтаматызавана. Приб'ё. Наўпрост бадну яе, можа яна зажаліцца над намі. Нижний дашь коронел не спасает, не выратовывая. Там видео профессиональные переклады гульням, а ось думаю зробить другую частку. Дякую. А ты подписан на мой канал, ці можа называць на ты. На ты можна, подписан на твой канал, мне здаецца, яшчэ не, но ты спасылку мне скінуў. Я пакуль не магу гэта рабіць аўтаматычна на стрыме, бо у меня на тэлефоне гэты чатик. Я можа подпішуся пасля, як скончу сёння. Король кошмару гриб. Король кошмару гриб. Так, тут павінен быў ніжні даш рабіць. Трэба разлічаць, як там разліковаць, што калі адбываецца. Калі мы гэта не зразумеем, не будзе карысці ніякай.
Наприклад, от зараз. Ну де щось допомог. Однак я забывся скокнуть. Калі такі шлейф, тады што рабіць? Можа наўпрост не рабіць дэш, а высока падпрыгваць. Ці наўпрост можа нават мы можам рабіць ніжні слэш па ворагу. Мне вось гэта цікава, як контрыць. Вось тут униз і прыжок. І тут, зноwu гэта паляцела. Трэба быць болей пільным гэтым. Карані. Вось гэта. З такім чынам. Вось тут незразумела яшчэ. Тут таксама. Карані. Можа проста трэба ведаць, што там ёсць вялікая дзірка. Можа нават калі ён так б'е, тады там гарантавана, што вниз ідзе шар пад ворагам, а потым ёсць две вобласці, дзе можна стаць. Можа быць так, ты што робіш ты? Ось. Незразумела было. Мусім тут настрэніць на гэтых момантах. Кажа, вось што рабіць. Можа наўпрост прыгаць да яго. Тут яшчэ можна рабіць гэта. Амаль што зразумеласць гэта з большімі плямамі, калі можна рабіць. Трэба глядзець у якісь канцовую кропку апыніцца вораг і намагацца быць бліжэй да гэтай кропкі, можа быць. З гэтага атрымаецца. Так, гэта трэба было рабіць. Ой, як так-то.
Так, это мы ведаем, як контрить. Так само. Что, чекаем, коли ось... ну, я уже думаю, что это будет той самый легкий вариант, коли молнии с этой гейзеры идут с-под земли. Опынулось, что нет. Не все сопсовалось, это... Древці, добре. Добре. Треба зловити гэты темп, і тоді ўсё у нас стрымаецца. Ой, дайте я выключу вам гэты факты. Мне здаецца, я выключаў, калі рабіў прэвьюху. Каб вам можа было б не так тяжко, так. Сюм. О, это я добре тут попал. Это добре он по мне тут зараз попал. Корони. Змогу до його добігчити? Цікаво, чи ні. Коли б'ють гейзер, я поспіваю тільки два рази робити. Два удары гэта рабіць. І мне здаецца, можа наш шанец гэта чакаць вось калі... Але ж... Ну калі мы можам біць? Калі вось гейзеры, тут анімацыя робіцца два разы. І можа быць, калі ён гуляе птушкі. У астатнія разы трэба, можа, трымаць дыстанцыю, каб можна было адхіляцца. Ну вось зараз, не трэба вось болей адхіляцца. Так, зноў у меня тут падтрымкі. Так, тут трэба было скокнуць. Вось тут можна было бы так само паглядзець, як яго біць. Роўна пад музыку атрымалась скончыць гэты ран. Глядзеў новы сезон «Гатэль Хазбін», але там няма беларускай агучкі. «Гатэль Хазбін». Не глядзеў, не ведаю, што гэта. Гэта серыял нейкі, так? «Гатэль». Или гэта «Гатэль» мультсерыял, які пра прывідаў всякіх, так? Можа гэта «Гатэль». Так, мне здаецца, я глядзеў на Netflix у ангельскай. Ці не ангельская, ці на HDRS глядзеў, не памятаю. Ну, там прышпільныя дыалогі і цікавыя. Бо мне падабаецца, што гэта... Ой, а що ми сєваш? Мені подобається, що ось гэты гатэль, так, Хазбін, мне здаецца, так, пекельнага боса, а гэта не ад аўтараў, які не ад Рыкі ад Морті, так само, ці там можа калаба якая была.
не памятаю, но мне здаецца там было про тое, што ну калі там дзяўчына і яе я не ведаю, ці брат гэта ці хто прывід з 3 дзецьмі, дзе адзін гэта такі там падуркаваты як це дэман, так? Тады гэта про тое мы кажем, а калі не, тады не ведаю. Не Рик и Морти. Тогда можно хоть что-то другое. Хотель Хазбин. Я тебя полежу худенько. Хотель Хазбин. Я не попал на все гэтыя кнопочки. Не, такой не глядзеў яшчэ. Але да, здаецца, рысоўка падобная на гэтага, на пекельнага боса. Не такое яшчэ не глядзеў, але цікава. Так, а можна мне тут вярнуць? Добра. Там, здаецца, называецца House Hunted, той, што я распавядаў, там таксама. Но там больш, што я хацеў распавесці, гэта ад создателей Рик и Морти, і яны бралі яшчэ, то есть там яшчэ сеттинги ад Gravity Falls. Мне больш ось Gravity Falls падабалася, там ну, Gravity Falls гэта отдельная гісторыя з сваім гэтым всім вайбам, і гэта у той бок. А так Хотель Хазбін таксама. І там гатэль, і тут гатэль. Цікава, што ўсе трымалі гэты сеттинг аднолькавы. Так, дрэўцы, наша ўсё. А калі трапляеш па яму, калі ён пачынае гэтых птушак пускаць, тады ён хутенька перадыслацоўваецца ў другое месца. Вось, я магу нават дайсці да... іх шлёпаюць. Дайсці да яго, калі ён птушак пуляе. Чамусьці ён ішоў, а потым толькі да, спачатку паглядзі пілот, там есть беларуская гучка на Кінакіпе, а ў мультсерыяле няма. А мультсерыяла самого няма. Ну, выдатна, выдатна. Можна, я кажу, што шмат на англійскай мове гляджу і глядзеў. Можна таксама паглядзець, пакуль перакладаў не будзе. Так, я ўсё роўна запамятваю, што трэба біць. Але файна, калі будзе пераклад, і гэта можна будзе пераглядзець. Ну, фінансаў дакладна не хапае. Гэта ўсё людзі робяць на сваіх гэтых сваімі высілкамі. Было бы клёва, я не ведаю, чаму не зрабіць, можа, якісь таксама быў фандрайзінг і фонды, і мне здаецца, апошняя пляцоўка, якая была Громка, по-моему, так называецца, што там можна было как-то, каким-то чынам ахвяраваць деньги і грошы гэтыя все на такія сілкі, але мне здаецца, што можа, я не ведаю, усе гэтыя фірмы беларускія, якія робяць агучкі, там Кінакіпа, гэты сервіс, дзе можна паглядзець, здаецца,
там есть кавярня, што я ведаю. Анібель, мне здаецца, будзе камерцыйны, так? Яны там, гэта цалкам бізнесовы праект. Яны там грошы, там спонсоры, мне здаецца, павінны быць. Што наконт астатніх, гэта таксама трэба глядзець, ці гэта наўпрост такія аматарскія аб'яднанні, ці гэта сапраўдныя там бізнесовыя супольнасці, так? Калі гэта бізнесовыя супольнасці, тады, мне здаецца, ёсць такая магчымасць, напрыклад, як донарства, як партнерства, адкуда можна гэтыя грошы вылучаць. Але ж няма, мне здаецца, а можа ёсць. Ну, гэта не складана, мне здаецца, гэтыя ўсе моманты па перакладах і як з гэтага можна жыць. Павінна быць пляцоўка, дзе людзі бы прыходзілі, здаецца, глядзелі гэтыя усе фільмы, мультсерыялы, і такім чынам такая пляцоўка павінна яшчэ гэта мець магчымасць манетызаваць, рабіць падпіску, напрыклад, на тую ж, я не ведаю, сервісы Кінакіпы, дзе цалкам будзе на беларускай мове, так, то есть праз якісь вось стрымінг сервіс, як гэта Netflix робіць і гэтак далей. Тады процент ад таго, што зарабляе гэты стрымінгавы сервіс, можна было б даваць за тое, хто там перакладае штосьці на беларускую мову і гэта ўсё пашыраць. Вось. Но тут, здаецца, яшчэ гуляе гэты фактар, наколькі шмат людзей у нас глядзяць па-беларуску, ці ёсць такі попыт. Гэта маё меркаванне, яно можа быць недакладнае. Шмат яшчэ не разумею у гэтым бізнесе, як гэта працуе. Але ж зробяць аўтаматычныя пераклады, як на Ютубе. Любое відэо будзе мець ішны, транслявацца на любы язык, мову, ці я не ведаю, сусвету. Я лічу, што дубляж фільма лепшы, маё меркаванне. Дубляж фільма... Так. Дубляж, мне здаецца, гэта калі ты нават што ведаеш, што ёсць... Ну, ты бярэш, гэта как пампуеш, так, відэо, і наверх робіш гэты дубляж, так? І гэтым чынам ты у танавой гэтай ўсёй гісторыі знаходзішся, і гэта проста рабіць, ну, прасцей. А гэта сапраўдная гучка, это трэба дамаўляцца ж, так, з аўтарамі, што вось мы збіраемся перакладаць, дайце нам гэтыя чыстыя матэрыял, каб на яго можна было агучыць, так? Мне так падаецца. А каб рабіць гэта ўсё не без дубляжу, сапраўдны гэты пераклад, перавод, то гэта патрэбна шмат грошай, і гэта павінна быць аддзельная кампанія, каб яна шла да хто гэта ўсё рабіў, а гэта ўсё юрыдычная справа і так далей. Гэта найбольш складана. Так, ну нічога не з'явілася, добра. Так, концентруемся. Підтримуємо посратися. Было бы добра, калі фільм паказвалі на беларускай мове з дубляжом, то так і мову вывучыць можна. На кинотеатрах. Дубляж.
Ну, было б цалкам добра, каб гэта ўсё падтрымлівалася. Шмат сродкаў бы магло пайсці з, напрыклад, з падаткаў, так, каб падтрымлівалася гэта ўсё плынь праз грамадзян. Тут на гэта ішлі грошы, то такім чынам гэта было лепей і хутчэй гэта ўсё можна было распавесці і данесці. І ў кінотэатрах у тым ліку паказваць. Апошняе, што мы глядзелі на беларускай мове, мне здаецца, ну, з тых, што перакладалі, гэта было Кодзіма нумар 8. Здаецца. Так, трэба было даш рабіць. Ну, не ж зрабіў, ну. О, што-то тут зусім не атрымліваецца пакуль. Ну, музяка тут, конечно, пришпильная. Нас якимось чином атрымалось один раз нават дайсці до першай хвалі. Я нават не разумею, як так это атрымалася так. Гэта мы зразумелі. Тут мы таксама зразумелі. А чамусьці так, я не поспею. Тут далёка трэба было другі бок скокаць. Трэба было дашу не зрабіць. Тут памылак не даруюць. В этой бойке, калі ты памыліўся, то ўсё. Я нават рабіў пост у трэц, хто хацеў бы, каб мультфільмы паказвалі ў кінотэатрах, і пост набраў амаль 500 лайкаў, 75 каментаў. Людзі гэтага хацят. Фільм... Ты маеш на ўвазе на беларускай мове, так? Напрыклад, у Польшчы яны робяць тут у кінотэатрах нават... Як яны робяць? У них ёсць фільмы, якія цалкам на ангельскай мове, але ж з субтитрамі на польскай мове. Ты можаш чытаць, але ж ты глядзіш цалкам прадукт, які быў зроблены на той мове, якой там ці на ангельскай, ці гэтак далей. І гэта вельмі файна прышпільна. Нават так рабіць. Калі гэта ты не можаш знайсці цалкам на гушку, тады можаш рабіць гэта праз субтитры. Вось, і так у Беларусі было добра зусім, я не ведаю. Выйшла штосьці... Выйшла штосьці можна было перарабіць, на гэта грошы вылучаць, ну или тое, што ўжо гатовае ўжо выдаваць. Я не ведаю нават, як кінотэатры зараз у Беларусі працуюць, было нават добра рабіць, я не ведаю, кожны дзень ці раз на тыдзень. Вот ёсць, я не ведаю, пераклалі там кінакіпа, там в Анібелі, анімешку якую,
Можна прийсці і паглядзець, напрыклад, на пераклад. Было бы файна. Да не, ну что ты. Хаця быў шанец спачатку у 2010-х, каб паказвалі фільмы на роднай мове, але не атрымалася. 2010-х. Уже так даўно гэта было. Зараз які вот 2025-15 гадоў назад, так? Все мы к гэтаму ідзем. Ніяк не можам гэтага дамагчыся. Ну, калісьці гэта ўсё адбудзецца, і к гэтаму ўсё мы прыйдзем. Нават паспяхова быў бы сервіс нават у Твічы рабіць якісь просмотры, прагляды якісь, я не ведаю, анімешак, фільмаў, мультсерыялаў, і ўжо на гэта быў попыт. Калі можна нават на шагрэлевыя стрымы зайсці, так нават людзі глядзяць і на украінскай мове, серыялы і ўсё што загодна. Але быў бы гэта якісь вайб супольнасці, што ты мог бы там пачаціцца, штосьці абмеркаваць і гэтак далей. Вось, было бы файна. Яшчэ задумак, просто мало хто гэта робіць, але ж тосьці, калі мы можам параўнаць з тым, што робяць амерыканскія, напрыклад, вытворцы ці тыя ж расейскія, там, у них амаль што больш здаецца людскога рэсурсу, але яны могуць зрабіць такія рэчы, напрыклад, робяць кніжныя клубы, там, так, такія людзі прыходзяць, абмяркоўваюць, якія што яны прачыталі. Таксама была зацікаўленасць, я калі чуў, то з расійскага боку, напрыклад, што рабілі просмотр таксама фільмаў или мультсерыялаў, і таксама анімэ, і там проста прыходзяць ці комікі, ці хтосьці, і гэта абмяркоўвае, і таксама людзі глядзяць. Тобто было б якісь фарматы, хтосьці можа зрабіць, тады людзі бы гэта глядзелі, гэта ўсё файна абмяркоўвалася, і всякія гэтыя моманты, але ж пакуль штосьці к гэтаму ніхто не прыходзіць, ці няма рэсурсу, ці няма денежных рэсурсаў, усе пытаюцца шмат высілкаў накіроўваць у розныя, каб напрост выжыць, каб атрымаць стабільныя гэтыя грошы, а калі ўжо ёсць стабільныя грошы, тады ўжо, калі твая вот эта піраміда мыслоў, яна пакрытая, ты можаш ужо вырабляць больш, не зацікаўліваць такім чынам. Што гэта? Гэта молния. Не молния, чому я гейсерно кажу, што гэта молния? Не зразумела. Так, попал. Він так сам по мне попал.
Ну, это можно было пролететь. З кожним моментом ми трохи ближэй падыходзім да сканчэння першай хвалі. Музяка качае тут. Тут треба в бок скокнуть. Так, тут докладно. Я тут пролетел, мне пощастило трохи. А тут я поцеловал ялинку, так. Выконвайце гэтае практыкаванне некалькі раз на тыдзень, і спіна балець не будзе. Ну вось, я вот тут нават не ведаю па расстаянні, як тут не трапляць. Так, а тут зразумела, што рабіць. Тут таксама. А вось гэтае вось. Так, пайшоў. Зноў разлад. І здаецца, да мяне людзі прыходзяць, і яны такі глядзяць, ну што там, яшчэ бадзяешся з гэтым, і потым сыходзяць у якісь там больш адвенчурны стрым па сюжэце. Таму, ну, я разумею, што тут не зацыклены контент, які не вельмі такі цікавы, але прышпільна на гэтым назіраць. Калі будзе так прыгаць наступным разам, трэба напрост паспрабаваць затрымлівацца ў паветры праз другі скок. Вот мы навучыліся кантрыць дзве пакуль, ну і ялінкі, і засталіся яшчэ вось гэтымі, якія бомбы ляцяць, гэтыя плямы зверху. І вось тут дыяганальны дэш, таму што не заўсёды атрымліваецца, калі ты можаш у бок скокнуць, але ён можа цябе такім чынам ўсё ж такі дагнаць у любым выпадку. Захарэ. Ну вось, ну як? Не разумею пакуль. Ну тут я разумею, я проста ляжу на пакуль. Тут я ў ногі пацалаваўся.
Так, забылся скокнуть. Но я недокладно скокнул. Так, ёсць яшчэ думка зрабіць яшчэ паспрабаваць з гэтымі наладамі. Конечно, пакуль мы не будзем атрымліваць пашкоджанне, гэта не мае ніякага сэнсу, але ж мы паглядзелі, што імчуга гэта вельмі добра і хуткі пакуль цвік, я не ўпэўнены, што ён нам дапаможа. А вось узяць які павялічваюць душу было бы прышпільна. Напрыклад, на пашкоджанне. А не, ёсць яшчэ хуткі спрытнюгу взяць. Можа яшчэ хутчэй. Калі б яшчэ сінхронізацыя з ТВ не рабілася так часта, тады было б яшчэ лепей. Не потрапіў. Не потрапіў по мне. На тебе, на тебе. Не падыходзь. Я ўсё разумею, што ты робіш. Ось, я тут просто бадзяюсь с одного боку на другі, і все, ты не можешь нічога не зрабіць. На тебе. І в жопу. Дупу свою подогрел. Пёс, все. Збіўся. Не пайшоў туды-сюды. Ну я ж націскаў на дэш, чамусьці ён не зрабіў левы скок. Ще раз тады.
Што гэта было? Все не страшно, не страшно. Вот это страшно. Это так само страшно. Это всего лишь летучая мышь. Король кошмару Грым. Братья Грым. А не попал. Тут так само. Не потрапил. Собака-то такие. Не подыходь. А вот тебе так. Бачишь? Досишь? Доси. Так. Это не треба было робить тебе. Ой, тут яшчэ. Сломал все мне, тут всю вольную взломал. Пес. Не згадал. Та як ти? Як ти гэта робіш? Ой, да что это за connection? Вот. Нет. Могу гулять, зараз яшчэ экран перашарю, паспрабую. Тут слишком часто гэты Wi-Fi гэты сігнал расходзіцца і не працуе. Пачакайце крышачку. Bentley RC ID4, ничего себе. Мой Wi-Fi нават на якусь сплавіў тачылу ў гэтым унізе. Гэта Bentley якісь-то там можна падысці да яго сам. Ну што, ты будзеш працаваць сёння лепей, ці не? Так, не той бок пайшов.
Та-та-та-та-та-та-та-та. Что отбывается? Я разумею, што з гэтым босам ты павінен яшчэ думаць не толькі якая зараз у тебе атака, а яшчэ думаць, што будзе за атака после і зразумець, якая она будзе после. Быць к этому падрыхтаваным. Да не падыходзь ні на што. Да не падыходь, не трэба. Ой. Вот эта атака стала моей улюбленной, потому что ее стало вельмі просто контрить. Но это была так само моя улюбленная атака, лишь я взял и поджарил себе срачку. Подпалил. А навошта? Это добрый момент, как пострелись. Или есть душа? Коли есть белое бредотти, так. Куль вельмі тлусты.
Ой, не трэба было вниз. Еще раз. Паспеў. Пакуль самае цяжкае гэта пачаць. На пачатку гэтага раунду, на пачатку бойкі чамусьці заўсёды шмат чаго прапускаем. Як я і казав. Ён яшчэ б'е на паўэкрана. А у тебя есть отказ на каждую его атаку? Отказ по дэмэджу? Пакуль нема. Вось гэту нема. Вось на гэту, ну, можна тут рабіць ніжні дэш, але ж не ўпэўнены ў эфектыўнасці. Вось тут я цалкам не разумею, што рабіць. Вось тут так, ну, тут разумела, што можна біць знізу. А вось там, дзе птушкі ёсць, тады, калі у тебя ёсць набіта душа, можна выкарыстоўваць гэтыя стрэлы. Не падыходзіць. Пакуль мы спрабуем гэтыя намацаваць рухі свае. Калі рухі ўжо будуць дастаткова добрыя, ось тады трэба будзе думаць, як тут яшчэ і яму здароўе таксама збіваць, так? Ну, калі ён тебе знізу б'е капцюрамі, можна ў яго даш зрабіць. Ну, зараз? Или ты маеш на ўвазе праляцець праз яго? Пакуль мы толькі робім, што хаваемся. Ну і вось тут мы навучылись контрыць, можна было б таксама, я ўжо казаў, стрэл зрабіць, але ж тут у гэты момант трэба узгадаваць і ляцець яму насустрач, калі ён робіць гэты дыяганальны, таму што калі мы не паспяваем так праляцець праз яго, ну так можна. Зараз спрабуем тогда слушная заўвага. Я просто не заўсёды разумею, калі трэба к яму насустрач ляцець, а калі ад яго трымаць расстаянне гэтае. І ён дакладна вот пачынае з гэтага, вось, ну вось так, да, рабіць. Яна просто, калі раблю даш, я потом не паспяваю нават адысці да гэтага. Я, ну, можна паспрабаваць яшчэ да гэтага прыйсці.
тут надо в отворотный бок идти. Тут ялинки поцеловали так. Тут я нават не зразумеў, ці не паспеў я прыйсці. Ось тут на адваротны бок, але можна было гэтага пазбегнуць, калі б зрабіць даш уніз слэшам зрабіць. Нічога, мне здаецца, яшчэ некалькі часу мы туда прыблытаемся трохі. Ой, я забыл, наверное, забіць цвіком. Ой, простите. Пробачьте. Ось тут не треба було одразу скокати, тому що, а тут навіть і дійшов. Это у нас серия з тих самих неулюблених випадів. Нічого, все тримається. Ми навіть ще не 5-ю годину гуляємо. Насолоджуємося этим процесом. Мало того, что он так по мне трапил, так я еще и вверху не добил. Калі птушки, здаецца, можна падысці да боса, пераскокваючы праз іх. Ну, можна, калі прыблытацца к этому рабіць. А мне здаецца, я пакуль толькі навучыўся ад тушак просто не атрымліваць пашкоджанні. Так, все, снова пошло. Забойца. Амаль што падлі, трохі ў бок можна гэты момант гэтай атакі, якая з бомбамі, вырашыць. Быццам бы, калі ён па дыяганалі б'е, другі скок патрэбна толькі, каб у паветры прытрымацца да канца полымя. Ну вось так, да. Я тоже гэта лічу. Потому что калі я дэш раблю, мне не хапае гэтага ў паветры і трэба яшчэ там затрымлівацца. Там таксама пытаннішка з гэтым. Можна нават, напрыклад, увогуле не рабіць дэш, а другі скок.
Ой, гэта я блізка падышоў, цік невялікі. Вось, калі ён па дыяганалі ляціць, тады там дэш или там вось другі скок трэба рабіць увогуле. Гэта я вось тут трэба было фінт тушамі рабіць. Не паспяваюць трохі. Можа, калі быў цвік даўжэйшы, я мог яшчэ паспяваць з тушкамі гэтымі. А тут заўсёды трэба біць знізу і ісці ўправа, таму што калі ты спыняешся, у цябе няма гэтага трывалага цела, тады ёсць затрымка і тады атрымліваеш падпал дупы. Занадта хутка дэш таксама нельга, бо ён пасля па дыяганалі ў твой бок паляцець. Так. Трэба, калі ты прыкаеш, то трымаць высоту прыжка даволі доўга. Не той бок паляцеў. Да як так-то? Ось, можна было пролететь і зрабіць ніжні гэты, але ж не заўсёды ён апыняецца. Ну, будзе подо мной, так? Здаецца, трэба ставіць себе цель нават просто подрухацца без гэтых дэмэджаў. Вось просто без пашкоджанняў нават. Быць гэтым канцэнтраваным, напрыклад, і калі атрымаецца штосьці, тады атрымаецца, калі не, тады пакуль просто гэтыя что тут из неприемного будет так. Певно вот ось это неприемно. А чему? Потому что я уже робил даш. Так само неприемно. Ой, пошел. Ну, джетлаг это. Буду зараз на компе гулять, потому что так кино не будет. Все прошло, все пропало. Мне здається, у вас трансляция добрая идея, если этого не только. В цілому можна, бо ти можеш йому пошкодити під час вогняних слупов. Ну ось так, да. Можна тривати остальні
Ну, можна падчас вогняных слупоў набываць трохі сябе яшчэ душы, а калі будуць птушкі, таксама можна 2 стрэлы пуліць. Калі робіш дэш, я не ведаю, потом скок вверх, тады можна яшчэ тады яму дэмэдж наносіць. А ў астатніх быць канцэнтраваным на рухах больш. І на тым, дзе знайсці гэтыя дзіркі паміж гэтым усім. Ось, наприклад, зараз можна було біць. Ау. Было бы ще добре каменчик на 2 одинки. Что это? А, это такое было? Я навіть не пам'ятаю. Ну, у меня в целом сегодня проблемы с интернетом. Ну, у меня так само. Но у меня не с интернетом, у меня тому, что може треба набити було якийсь HDMI кабель довгий, тому що у мене є ПК, і тут є каст на TV, і правда, на Wi-Fi це працює, здається, навіть по Bluetooth. І гэты каст чомусь синхронизуя сигнал, ну, есть сбои сигнала, то есть ты можешь коли на PC это глядишь, тогда бачишь, что тут картинка такая больше плавная, а на TV, ну, праз гэта все равно якость гэтую згубляе. И еще есть у некоторый момент рассинхрон с гэтым кастом. Тому это не про интернет более, а про вот гэтую технологию гэтую. Ну, так, прошлый ран был добрый, а мне цікаво, ці можна щось подбрить. Ну, душаед, ён шмат дае душы, но праз яго можна было взять, напрыклад, 2 лікаванні, і там ось у перерывах у штосьці себе по здоров'ю зрабіць, ну, подлікавацца трохи. Я зараз не зрозумів, чому я тримав. Ой, треба було раніше підкокати.
То все, это у меня затримка відбулася. Я так пам'ятаю, я після атаки по діагоналі, я якби встає, можна нанести шкоду. Може бути. А ось там, де коли приземляється, так, ось тут. Гэта надо вельмі... Ну, коли, може, цвік довгий. Коли цвік довгий, можна було б так само, коли надо тебе летіть, можна цвік довгий поміняти. Тоді душу приберемо, візьмемо довгий цвік, і може таким чином можна буде трапляти болі. Ну, по діагональній атаці, каб вона просто до тебе ж все долетіть. Ну что? Это я поздно. Я вот это самое не люблю на моей атака тут. Ой. Ты будешь працевать с этим? Так, ну пакуль я не бачыў дыаганальнай гэтай атакі.
там відбулося? Вельми високо скокнув тут. Мне кажется, мы стали более добре рухатися. Може, є якийсь прогрес в этом. Бо я ще не лагав мой гэтый екран кожні 2 хвилини. Ой, невысоко скокнуто було в ушей. Ну, не та кнопочка. Пролічилися трохи. Як він так хутко подійшов? У меня нет, я пошел.
Спробую ще раз перешарити гэты. Mirrorless display. Так. Давайте, може, кільнем. Кільнем device. Not connected. Remove and device. LG. Чому disconnected? Пропало, все не працює. Добре, тоді будемо на компі. Будемо робити гэта на компі. Для гэтага мне патрэбна чуць гук. Можа, з гэтым дакладна праз гэты issue синхронізацыі, тады спробуем гэта зрабіць такім чынам. Так, а гук я не чую, чаму? Spark settings. Сёння технічны стрым. Pen volume. Здається, треба гульню перезапустити. Так, почекайте, тоді зараз хутенько. Не, нічого все равно не чую. Ви так само не чуєте, чому? Де гук?
Верните нам хук. Так можа праз шэринг гэты вось галімы. Всё гэта адбылося. Не, таму што мне на м'юце стаяў. Ну што? Да. Ой, так приємно на монітор гуляць. Гэта як гэта. Ведаеце, тренки робяць з чалавек всякими такими тяжелыми штуками, как руки и ноги привязать. И вот я как будто бы гулял на телевизоре таким чином, что у меня были связаны этой руки и ноги. Здається, у Наруто так само був там чел, здається, у якого увагу тяжку він собі гэту всю приймав. Як Рок Лі, ось так. Здається, ось це була відсилка. Ну зараз. Ой. Ребята, не скокать. Ну лепей яшчэ лепей, яшчэ пару раз. Здаецца, я так на гэтым босе на кантролеры пакутаваў, а потым узяў проста Steam Deck у рукі і прайшоў з першай спробы. Ну, мне дакладна то, што яно time to time, то есть на гэтым. Ты у якийсь стадіонок добра синхронізація з джойпадом і з монітором праз Wi-Fi, а якийсь там не вельмі добра, і тады ну, наприклад, от зараз все более плавно працюю на моніторі і тобі простіше.
Просто ми 2 гульні на телевізорі прогулялі, тому що і гэтага было дастаткова. З гэтым босом, мені здається, і гэтага недастаткова. Просто шмат разрываў сёння чамусьці на включэнні. Будем тады намацваць скіл на моніторы. Засталося яшчэ сканцэнтравацца на гэтым, на бойкі. Вышей. Я их не поспел подскочить. Не было души, а я використовував. Не поглядел. Трохи повольно треба було пройти. Три рази, 4 рази запар ён зрабіў тое ж самае. Бачили, не? Ой, гэта... Ой, не долетел. Ну, гарбузик пакуль самый... Не толькі гарбузик, но гарбузик, конечно... Да, патрабуе шмат высілкаў. Ай. Все, разгубіўся, уже на все хвасты наляцеў. Трэба пачынаць спачатку. Не буду зараз трымаць. Так, калі не трапляеш у рытм, далей цяжэй. Што я памятаю, што пры той атацы трэба бліжэй да ворага быць. Так, разумець, дзе-то дзірка бяспечная.
Ось зараз тут треба було трохи раніше скокуватися, не поспів. Ой, і тут так само, ось, коли затискає, тоді здається, шмат яких гэтых атак можна було пазбегнуць праз гэты скок, ідеш. Таму трэба загадзя гэта рабіць. Ці спадзявацца, што ён будзе біць гэтым сваім когцем і на яго бегчы. Ау. Ну, у угол можна було там не сядзець. А, ну яшчэ, бачыце, там яшчэ вогнішча на гэтым гарызантальна яшчэ ляціць. Все, отныне гэта мой самы улюблёны вораг сярод Hollow Knight'аў. Але ён такой же, як і Зянне, то есть калі ты навучышся усе гэтыя пасткі абыходзіць, тады і не так складана яго і праходзіць. Ось тут дзірка заўсёды. Ось тут заўсёды трэба ўніз рабіць. Тут я не поспел подлететь. Ну а тут сбить можно, але ж не заўсёды ён так зручна стаіць. Ну тут хвост гэты. Пробуця не буде? Но музыка пошла. Ой, нема у меня. А будет это просто? А, вось он. Так, пошел гарбуз. Это мини-гульня. Не, ну, тебе ще... Так, ну тут мне по счастью, вот тут.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, а ще третя хвиля не було підготовлено до этого. Затиснул. Ну ти б ще туди я не веду, куди заліз би. Ау. Ау. Ой. Тяжко. Тяжко, але ж все, можемо. Ну, здається, вже все зрозуміло. Утримлювати три хвалі потрібно і... Ну, це не все. Коли там, звісно, гарбуз є ще. Тяжковато. Побачив, що статично на що. Ой, не в той бок. Ще. Ой, я не тут зробити. Ой. О, вот что я летел. Низько шанс. Головне это тримати ритм. Зачепилася дубками. Задротися. Так
Так, у меня есть еще стрелец, можно было поспробовать. Подстрелить. Так, вот это было подло. Коль больше одной единки здоровья мы не прошли. Похрымить. Все, мы закопали. Проткнули. Добре, маль, что другая хваля пошла. Не спішаємося. Що у нас великий свік? Можна було б ще узмацненими чарами зробити. Мені здається, коли назбираєш собі гэтага, тоді саме з гэтым можна працювати. Ты шо? Ты еще можешь доходить, маешь махчи. А, ёлки.
Так. Скачу. Ай. Yes.
Так, ближе до тебе треба розбити. Ти палиш. Тут треба вниз. Так само вниз. Питання, коли мене бить? Коли мене бить? Ай, за хвост. Шапився. Ой. Чому не той бок будеш робити? Не зрозуміло. Де це моя бабуля, і то ліпі гуляє. Буль-буль, бабуль. Метнулися за півком, прийшли до сябра танчить. Та-та-ра-та-та-ра-та. Так, ближе до тебе, так, ближе до тебе, ближе до тебе. Ближе до тебе. Это рослина. Это вниз, это дальше. Гэта адыход, але чамусь я потрапіў на зразумеў, тому што скончыўся, мдаецца, дэшварскі шлях. Так, тут 2 разы потрапілі, гэта добра. Ой, тут трэба было скокаць загадзя. Так, ближе до цябе. Тут я трымаў. Вниз можно стрельнуть. Так само. Тут рослины пошли. Ближе до тебя. Так. Это вулканчику. Эх, не попал. Тут вниз. Нема у меня души, добре. Знову за хвост зачеплюся. Это пропустил, потому что за хвост зачеплюся. Тут рослины пошли. Тут я навіть треба було робити удачу вниз, але я пішов до тебе. Вядома, шмат помилок, тому і покутуємо добре. Мені цікаво, ці було б ось шмат птушок і якийсь момент ще можна було знайти, де можна бити, але я поки не веду. Так, ближе до тебя. Тут мы бьем тебе. Так само ближе до тебя идем. Тут вниз. Можно было попробовать уже бежать до тебя бить, але что так далеко. Тут мы ведаем, тут не складано. Тут бьем 1 раз, идем. Ах, ты ж все-таки изменил, да? Пробил ты. Крок. Так, гореть. Это было незручно. Ближе до тебя идти. Снова до тебя ближе идти. Тут можно стрельнуть. Тут можно пройти. Як я трохи потрапив до твоєго хвоста там? Я не розумію. Добре, трохи подлікувалися.
Тут вядома. Тут так само вядома, што рабіць. Тут до цябе бліжэй ісці, тут адыходзячы. Тут можна ось так трохі падбіць цябе. Так, пайшоў гарбуз. Гарбуз самае бяспечнае. Расліны. Бліжэй да цябе. Тут кідаеш, можна яшчэ гэта запаліць. Так, прайшлі. Ох, добра, што ён не мой бок пайшоў. Бліжэй да цябе. Ой, я тут не пераблытаў. Націскі. Длинный коготь, короткие ручки. Ближе до тебя, далее к тебе. Ближе до тебя, ближе до тебя, далеко. Ой, не дошел. Дошел. Ходим до тебя. Вниз. Дальше. Дошел. Так, до тебя. Чапляюся за гэты хвост. Чаму ён чапляецца за хвост, невядома. Як можна было змацніць клінок, ці у якийсь яшчэ момант трэба біць, я не разумелася. Только я бачу па момантах гэта рабіць стрэлы і ўсё гэта цярпець і ўсё. Так, ты пайшоў з козырой сваіх. Тара-тара-тара-та-тара-тара-та. Да, трошки набить душу. Так, до тебе. До тебе. Все, дырку нашел. Тут будет просей. Ослины. Ось снова. До тебе. Сти. Треба виходити з гэтага кутку. Рослини. Надыходим. Можем не копить. Так не хватило тут на подликоваться.
гэта... Ну, гэта длинный коготь такі. Так. Приймаємося. Ні. Треба. Ну і чому я вліво по стік зробив? А, ні, так, а що? Моцні чари. Моцні чари. 3. Моцні чари 3. А шаман кольки? Перш ще. Гэта 2. Добре. Просто подається, що... Снічали 3. Було б 4 одинки, можна було б... А, ну все, я не погляжу, так? Добре. Треба брати гэты лікаванне ў 2 одинки, можна було б там, може, более 4 одинки лікавати. Отдать обести. Вниз. Как у тебя подбили? Тут не треба было вот так в этом ветер нести. Под себе и вниз. Под тебе треба было нести. Ну это я близко подошел. Окей. А, чому ще... Я от не наповнювати відео, робиться так. Чому? Я зараз тільки зауважу. Ще 980. О, так же лепень.
що ми все витягнуто зробилося. Не зрозуміло, тут чомусь буде з цими всіми квадратними полосами. До його, от його так вести до шлях бою, отойти от його далеко, тут у нас шипы, тут прямо подвести, тут вниз. Тут обегче. Чому ти там закутку робиш? Ти мене в таку паску, так, ведеш? Так, до тебе вести. Знову. До тебе вести. Тут вниз. Тут прыжок. Тут прилетел. Тут обошел. Отримав кренделей. Ты тут отошел. На вот что ты отошел тут. Так, лікуємося. Даємо вчимость. А, що толку? Так. Угу. Я кажу, тобі я ще саме за куток підійшов, тому що я робить гэту паску. Ён уходить за куток туди, і його не треба навіть бити, і потім знову діагонально гэта атака робиться. Как це було? Віж. Діагональ. Два рази потрапив. Как це було? Вниз. Не зрозуміло.
хотел просить себе, а ты мне почему-то потратил. Може, стів саме закуток. Добил меня. Вниз треба було робити. Ще раз вниз. Початок саме складаний. Собі. От собі. Вниз. От собі. Ой, это я. Было родить. Окей.
Так близко было. Ну, покуль так. Покуль тренируемся. Мы же обещали до 4 годин добить, ну и спокойно. Меленька. Что ты? Хочешь лечь на меня тише? Побачив, куди він телепортнувся, він десь там в закуточку вернувся. Так, рейд тільки відбився. Міхась. Дякуйте, Міхась. Вітаночки, чим ви займалися, во що ви гуляли? Як ваші справи? Чим маєтеся? Ми ось спробуємо вже на 4 годину забити гэтага нашого маестро. Складана пакуль. Але ми не здаємося. Нормально, что нашли свой сетап. Может нам пощастить.
першого гарбуза ми дожили, так. Злазив. Один другий гарбуз. Пошел другий гарбуз. Так, это не успел. Миска прилетіла, чому ніколи такого не було. Ось так і гуляємо цілий день. Да повинно до третього гарбуза дійти, мені здається. Не хапає трошечки здоров'я. Навіть до цього моменту. Так, беремо початок. Попускав тут. Це в кишені мене пхали.
Так, пайшов гарбуз. Гарбуз пройден. Древо пройден. Швары пройден. Так, древо 1-0. Нам пошкодовали тут. Так, другой гарбуз пошел. Может бы поболеть. Ай! Ну нахер. Да ну, да вы что? Да я не веду, кольки там хвалит. Уже не одной, там уже, наверное, 6-я пошла. Може я щось не так роблю. Но мені здається, що може там треба збирати тих чорних Сингутайнички рейдером, я не ведаю, тут 4-я запар година, мы все не можем пройти гэты Hollow Knight DLC. У нас
Ми терпимо, але у нас щось не отрымливається. І навіть нема часу поглядіти, що ви там пишете, як ваші справи там розповідаєтесь, берете каву, почувайте. Що малювали сьогодні? Так, пішов гарбуз. Знову таки міні-гульні. Поздравляю, протиснулися. Добре. Малювали мені автопортрет. Був пригожий, мені здається, так? Дайте, може, погляжу, що ви там, як ви зайшли сьогодні. Ну більше нічого не було добре. Хотілося б сьогодні на якоїсь ноті позитивної скончити этой нашей пригоды, але я не уверен, что это отбудется так. У босса пригорає так. Але у мене мощней. Этот босс уже опнулся на выпрыгивать, потому что я не веду тут шмат этих хваль, я навіть покурить не могу вылезти. Я же не курю. Вот так. Ой, я запам'ятав, що 4 все ж таки готові. Дивіться. Дякую небу за те, що гэты гульні складаныя трохи, інакш не было б часу на жыццё па-за імі. Так, але час хочется пачаць, разумею. Верадольды сілы смеху першы без Холмс, Сімоус. Зараз другі смеецца ўжо з мяне. Ну так. Ну тут я не ведаю, тут в этой сцене можна просто падглядаць якісь цікавыя рэчы, тому што мы не, здаецца, не апошні раз тут сустракаемся.
бойка вже накривалась першим. Так, пошел гарбуз. Ну так, я сел на тумбочку. Три гарбузи треба покривати, а потім я не веду що. Так, пойшов поганець. Уманився, чорт його. Ой. Що? Худшей було чи що? Так, дерева пошли, все. Все пошло по одному месту. Ой, малина мені совпагані. Ех, добре було. Ой, это криштальовый кайф. Угу. Да, локация тут вообще с кришталевыми вершинами, самая, мне кажется, пригожая в розовом цвете. А еще добрая локация с вулями желтая. А вот яна, мне кажется, коли, то есть там далее будет бодяться, убачить это, так я не сюда пошел. У Хилсонгу, мне кажется, там будет такие отсылка. Ой, якийсь там момент. Не ведаю, як кадалось гэта гуляў, гэта ўсё, і яшчэ і гэта праходзіў на стрімдекі. А яшчэ будь... Я не ведаю, як так сказаць мягка. Хто придумаў гэта DLC з гэтым боссом?
Угу. Ой. Ой. А чому? Я не видно, що було. Заодно один здоров'я було б складано, дається десь до кінця. Психологічний тиск. Він так працює. Ой. Это не треба было робить. Справились, молодцы, не приймаємося. Так, ну это мне здається, коли я починаю говорити, тоді все ідея не по плану. Но згубляється. Ось куди він залез у закуток? Він таки ведав, що мене там чекає піка точеная. Що, ви позаготовалися вже до завтрашнього Хэллоуіна? Набили цукерок? Чи ви наоборот пойдете за цукерками? Може хтось ці костюми набив уже?
бачите, треба потерпіти пару минут, чи 5 хвилин. Открываем. Арбуз будет сильно чи нет? Что, музыка жахливая. Ну, зробив гэты мув назад, і я не паглядзеў, што адбываецца. Не стрельбу. Почему ты вниз полетел? Ну, снова. Вниз так и живем. Не буду праходзіць Hollow Knight, мне гэтыя мувсеты будуць сніцца. Так можа і не трэба да гэтага, мне здаецца, гэта DLC-шна хрень. Хтосьці там прыйшоў у кантору і сказаў, наверное, хто праходзіў Hollow Knight першы, сказаў, што яму не спадабалася, і яны перапраграмавалі на DLC, зрабілі ворага, якога можна гэтыя мувсеты будуць сніцца не адзін тыдзень. А так можна погуляць, мне здаецца, асноўная частка, яна
непрыемна акрамя гэтага моманту. Ну, мабыць, нават і тут патрэбна проста прымаць гэтую канцэнтрацыю вельмі доўга, і я не ведаю, тут шмат хвалей. Дзесь штосьці ідзе не так. Як трэба. Вось, таму цяжка. А так, калі ўжо, мне здаецца, вывучу ўсе гэтыя моманты, то ўсё. Можна нават пагутарыць трохі. Ну ось. Сраку бы не подпалил, было бы легче. Ну що міні-гульня якась, навошта яны добавили эту міні-гульню сюди. Тут так само міні-гульня. Яшчэ бы нос бы не чесался, тады было б яшчэ лепей. Ой, тут щось для маленьких, не для тлустых. Арбуз будзе сёння ці не? Другі. Ой. Спачатку гарбуза рабіць гэта
А, зачепился за ножку. За ножку зацепился. У меня аж ушки запотели, ну что? Это я ще взяв всякі самонавдальні штуки, які допомагають там заховувати здоров'я. Там, коли б я не ведаю, що коли можна було бити по этому городу, тоді це зовсім не було б хутко. Дай пожить. Дай пожить гэтае жыццё. Мы с тобой одной крови. Мне вниз не атрымалася зрабіць. Чамусьці ў бок. Гэта пытанне канцэнтрацыі, я не ведаю, мне так шмат уже яе засталося сёння. Можа, трэба ісці заўтра гэта праходзіць. Чому знову боком, а не вниз?
што, іншую вас з гэтым шляхам болей нумар 2. Я не ведаю, гэта мой вьюер, дзе застаўся ці хто, нават у такім маленькім экранчыку. Мы за Defeat the Nightmare King and Complete the Ritual. Такім чынам мы прагулялі 4 гадзіны, гэта было не дарма. Згубіўся шацёр, і зараз у нас ёсць якісь-то чэл тут, так, які з намі будзе бадзяцца на гэтым амулеце. Скончаны амулет, прыгожы. Сімон завершаны ритуал змяшчае жывое чырвонае полымя. А ты можаш паглядзець, наколькі ты будзеш біць? А мы, наверное, будзем патроху ўжо скончыць сёння. Я прыбяру смярдючку. Наколькі ты моцны з поўнай гэтай сваёй існасцю? Ты б'еш кагосьці ці? Ці ты просто летаеш, нічога не робіш? Весь вырык. Капец ты дурний. Я не ведаю, навошта ён тады існуе увогуле. Ну штось тебе, но мне здається не вельмі моцно. Добра. Тады будзем скончваць тады. На гэтым заўтра, можа, завершым гэтыя ўсе нашыя прыгоды. Памылка, стан памылка. Стан трансляцыі добры. Колькасць відеададзеных. Што там у нас па статыстыцы? Добра. Всем дзякуй, што былі, і тады всем добраніч. Побачымся.